Ліцей Беларускага міністэрства па надзвычайных сітуацыях – установа сапраўды унікальная. У 2004-м яе стварылі па ініцыятыві і пры падтрымцы гомельскага аблвыканкама і кіраўніцтва МНС. Сярод галоўных задач – падрыхтоўка кандыдатаў для паступлення ў вышэйшыя і сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. Ягор Дарожка і Уладзіслаў Навумовіч – першакурснікі. Адзін прыехаў з Калінкавічаў, другі з гарадскога пасёлка Урэчча Мінскай вобласці. Кажуць, што спачатку было цяжка і хацелася дадому, але зараз вельмі задаволены, што вучацца менавіта ў гэтым ліцэі. Через недели две все уже одели погоны, потому что там их выдавали вот 1 сентября. И все уже привыкли к этой жизни. Каждый день вот утром мы просыпаемся, на зарядку бежим. Дома мы так никогда не бегали. Вот. Тут совсем другие распорядки. Вертолёт Міністэрства па надзвычайных сітуацыях прызямляецца на тэрыторыі ліцэя ў 15 гадзін. Разам з беларускім міністрам на барту яго калега з Узбекістана. У Рустама Джураева вельмі напружаны графік. Напярэдадні ён наведаў беларускі універсітэт грамадзянскай абароны, сёння знаёміцца з палігонам МНС у Барысаве і ліцэем у Гомелі. Такой базы для падрыхтоўкі выратавальнікаў ва Узбекістане няма. У беларусаў ёсць чаму павучыцца. Дарэчы, за час існавання ліцэя яго выпускнікамі сталі каля 400 чалавек. Навучанне вядзецца пачынаючы з 7 класа, бо ўстанове лічыць, што такі падыход дае станоўчыя вынікі. Маладой чалавек падае сюда з разных сацыяльных катэгорый, акунаецца ў сферу вучэбную, воспітательную і прыабрытае таго, те качэствы, которые да этого адсутствовалі, либо не былі прывіты. І это подтверждается результатам поступлення. 80 с лишним процентов, почти 85% у нас детей поступает в высшее учебное заведение. Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Беларусі і Узбекістана супрацоўнічаюць не вельмі працяглы час. Адпаведны дагавор быў падпісаны ў 2017 і разлічаны на 2 гады. Але пэўныя вынікі ёсць ужо зараз. Падчас наведвання Універсітэта грамадзянскай абароны Рустам Джураев сустракаецца з узбекскімі выратавальнікамі, якія вучацца ў нашай краіне. У сваю чаргу на яго радзіме пабывалі беларускія выратавальнікі, якія прайшлі курс спецыяльнай падрыхтоўкі ва ўмовах гор. Спасатели МЧС Республики Беларусь, когда обменивались своим мнением, сказали, что да, у нас в Беларуси, конечно, гор нету, поэтому для нас это очень большой опыт. Зачем этот опыт нужен? Именно его можно применить при международных каких-то поездках, когда вы же знаете, что спасатели в любое время, в любое место могут поехать, в любую страну. Поэтому они будут уже готовы работать и в горах тоже. Олег Сенцюров, Олеся Рудзянкова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».